вядомы расійскі спява калег газманаў і гурт горад 312 пацвердзілі свой удзел у святочным канцэрце, прысвечаным дню незалежнасці беларусі ліпеня. Пра гэта паведамілі ў магілёўскай філармоніі. Да таго ж зараз вядуцца перамою пра ўдзелу свяцей нашага знакамітага земляка Пятра Елфімова. Дарэчы канцэрт сёлета пройдзе пад гучным дывізам наша зямля наша радзіма магілёўчына арганізатары дзеліцца што канцэрт будзе праходзіць па нязвыклай схеме аднак усіх сакрэтаў пакуль не раскрываюць вядома толькі што шоу плануецца не толькі разнастайным але і вельмі каляровым на святочным канцэрце выступяць лепшыя калектывы магілёўшаны бабруйску далучаацца да іх і знакамітыя спевакі олег газману і гурт горад 312 акцёрская група ўрачыстага канцэрта будзе раскрываць самыя цікавыя факты пра нас магілёўскі край. Канцэрцы планаваны на дзве з паловай гадзіны, фінальным аккордам яго стане традыцыйная акцыя, спяваем ім разам і святошны фферверк.